Саме раніцы на ўскрайку абласнога цэнтра шматлюдна. Удзельнікі акцыі «Чысты лес», прадстаўнікі арганізацый і прадпрыемстваў. Школьнікі сабраліся, каб навесці парадак у зеленой зоне. Несмотря на то, что много работы проводится, леса становятся чище, тем не менее еще остаются несознательные граждане, которые оставляют в лесу мусор. И вот целью этой акции именно пропаганда чистоты в лесу, чтобы люди вели себя правильно, входили в лес как в храм природы и оставляли после себя чистый лес. Супрацоўнікі дзяржаўнага вытворчага лесагаспадарчага аб'яднання сёлета выявілі 487 выпадкаў несанкцыянаваных звалак і вывезлі 461 метр кубічны адходаў. За забруджванне ляснога фонду бытавым смеццем прыцягнута да адказнасці 20 парушальнікаў. Што датычыцца парушэння ляснога і прыродаахоўнага заканадаўства, такіх выпадкаў 403. І да адміністрацыйнай адказнасці прыцягнута 396 парушальнікаў. Сегодня мне было так приятно увидеть, что такое количество людей прибыло на эту акцию, чтобы сделать нашу природу родную чище. Пользуясь случаем, хочу обратиться к гражданам, не засорять наши леса. Акцыя прайшла ва ўсіх лясгасах вобласці на больш чым 400 аб'ектах. У цэнтры ўвагі таксама тэрыторыю ўздоўж аўтамабільных дарог, паблізу населеных пунктаў і садаводчых таварыстваў. Не засталіся па-за ўвагі месцы масавага адпачынку і памятныя аб'екты. Работы па добрапарадкаванні комплексныя. Проводимая акция реализована тоже в рамках месячника по наведению порядка на земле, который тоже в области сейчас объявлен, осенний месячник по наведению порядка на земле. Значит, и в целом мероприятие года Малой Родины тоже. То есть одна из таких это у нас целый ряд таких мероприятий. Сейчас также в области активно проводится работа по озеленению. Уже в осенний период посажено при организованных органами Минприроды мероприятиях более 7 тысяч деревьев и более 5 тысяч кустарников. Месячнік па добраўпарадкаванні тэрыторыі працягнецца да 7 лістапада. Далучыцца да яго і зрабіць наваколле больш чыстым і утульным можа кожны жадаючы. Евгения Мороз, Юрий Плинда, телерадиокомпания «Брест».